Кожная секунда на рахунку, а лік ідзе на тысячы бутэлек. Стандартным працоўным днём Олеся Марцинкова сустракае і праводзіць позіркам цэлыя рэкі жлобінскага малака ў новай ПЭТ-упакоўцы. Тэхналагічны прарыў запатрабаваў пашырэння штата, а таму для Олесі запуск гэтай аўтаматызаванай лініі стаў асабістым стартам у прафесіі і новай кропкай росту. Я контролер пищевой продукции. Я смотрю за упаковкой, и за этикеточкой и остальным, то есть за всем по линии. Обучение проходила, я здесь на этой линии стажировалась. По заработной плате меня все устраивает. Рабочий мой день с 8 до 8, то есть меня все устраивает, мне работа нравится. Малако – гэта толькі пачатак. Дзякуючы апгрэйду завод асвоіў выпуск цэлай лінейкі навінак. ПЭТ-бутэлька прыняла ў сябе свежыя ёгурты, кефіры і лёгкія напоі на аснове сыроваткі. Планы на год звыш амбіцыйныя. За кошт новых магутнасцей Жлобін плануе ўзняць аб'ёмы натуральнай малочкі адразу на звыш 131%. Производительность этой линии 6000 бутылок в час. На данной линии мы можем разливать бутылки трех форматов 0,26, 0,41 и 0,9. Мы здесь сейчас разливаем 3 вида молока и 2 вида йогурта и ряженку по форматам 0,41 и 0,9 объемом. Геаграфія продажаў жлобінскага малака пашыраецца. Галоўны прыярытэт – унутраны рынак. Але мясцовы бренд ужо даўно перарос нацыянальныя межы. Прадукцыю завода добра ведаюць у Расіі. Цікава, што пакуль Жлобін актыўна штурмуе прылаўкі новай ПЭТ-тарай, у расійскіх пакупнікоў сапраўдным хітом стала беларускае малако ў шкляной бутэльцы. Гэта экалагічная класіка сёння разлятаецца ў суседняй краіне хутчэй за ўсё. На сегодняшний день мы хотим быть конкурентоспособны. Мы смотрим на продукцию производителей нашей страны и на Российской Федерации. На сегодняшний день мы будем развивать линейку кисломолочной продукции. Это новые виды продукции, это новые коктейли. Это будет то, что интересно нашим потребителям. Как вы знаете, сегодня мы выпустили новый вид продукции на основе сыворотки. Это у нас вкус черешня. Он очень понравился нашему потребителю. Надеемся, им понравится нашему покупателю. Пасля агляду цэхаў Іван Крупко сустрэўся з калектывам завода. Адной з галоўных тэм стаў турызм, але зносіны хутка перараслі ў фармат адкрытага дыялогу. Завадчане актыўна задавалі пытанні ад запуску новых інвестпраектаў і выпуску інавацыйнай прадукцыі на Гомельшчыне да будаўніцтва спартыўных аб'ектаў. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».